Матильда. Сила звички. Настали найдаўжэйшыя дні ў годзе. Сонейка грэла, як батарэя, у паветры бзыкалі пчолы. Яны былі паўсюль і не давалі спакою. Вытрусілі з кветак нектар да апошняй кроплі, падмялі да пылінкі пылок. Чаму яны не пад'ядуць на прыродзе, як кожная разумная істота? Куды яны ўсё гэта носяць? А потым я здагадалася, куды. На краі палетку стаяў іхны дом. Ці хутчэй, халупа абы-як збітая з дошак. Але ўсярэдзіне ўладарыла каралева-матка. Вакол яе ўсё круцілася, нібы вакол пупа зямлі. Спадарычны, кажу. Манархія — гэта перажытак. Яна, дарэчы, хіба ў казках. Як вы можаце так жыць на парозе новага тысячагоддзя? З аднаго боку вы выганяеце трутняў, а потым мусіце рабіць нежаноцкую работу. Будаваць соты, вартаваць вулей. Без варты нельга. Што, калі да нас сюды нехта ўлезе? А чаго яму да вас лезці? Там што, мёдам намазана? Там цёмна, горача, і гуд стаіць, як на фабрыцы. Я ведаю, што вы ўзор сумленнасці, працавітасці, ашчаднасці. Але радасці ад жыцця не маеце, толькі ўсё лётаеце і цясніцеся ўсярэдзіне, як селяцы ў боцы. Дайце сабе крыху свабоды. Свабода, роўнасць, сясцёрства! Зарадаваліся пчолы. Яны пакінулі вулі і разляцеліся ўва ўсе бакі. Такога свята на нашым палетку яшчэ не было. Цягнулася яно 3 дні і 3 ночы. На 4-й дзень устаю, вакол пуста. Пчолы адсыпаліся, былі не ў гуморы. Што гэта вы не радуецеся жыццю, дзяўчаты? Ад, спадарыня Матыльда. Усё тое самае, нам ужо гэта абрыдла. Калі цяпер не трэба нічога рабіць, час паўзе страшна павольна. З раніцы не ведаем, як вечара дачакацца. Гэта вельмі пашыраная хвароба. Я яе ведаю. Яна называецца нудота. А ведаеце, што робяць людзі, каб не нудзіцца? Яны прыдумалі забаву. Іграюць на музычных інструментах, ездзяць на ролікавых каўзалях ці малююць карцінкі. Што зробіш, мы нічога такога рабіць не ўмеем, пашкадавалі пчолы. Я падумала, калі яны не ўмеюць бавіцца самі, то пазабаўляць іх мушу я. Для пачатку я арганізавала для іх модны паказ. Але гэта не надта падзейнічала. Пчолы невялікія модніцы. Тады я паказала ім цыркавы выступ. Пчолы нават у ладкі не пляснулі. Тады я выпрабавала музыку. Але пчолам ані шум баравы. Такіх бы нават качар Дональд не рассмяшыў. І тут мне прыйшла ідэя. Хто сёння ўсіх у свеце забаўляе? Ну, вядома ж, тэлевізія! Я пазычыла ім свой новы тэлевізар.
Хай себе тешится. Переключала каналы, але поспеху не досягнула. Видать, программа была на пчел неразличенная. Урэсти я здогадалась. Вось якая музыка им потребная. Нават королева-матка прачнулася и тут же полетела зернуть. Откуль льется гэтая узбуджальная музыка? Телевизор полюбился ей с першага погляду. И вытягнуть яе з яго было уже немагчыма. Вядома ж, знайсці такі суперсучасны палац шкла не так просто. Вось гэта ідэя. Няхай жыве наша королева, радаваліся пчолы. Я не могла поверыць вачам. Хотела пазбавіць іх ад катаржнай працы, але ж сіла звычкі непераможная. Праз нейкі час у тэлевізары загуло, як у вулеі. З таго часу у мяне самы дарагі вулей у свеце. Але выселіць іх адтуль не магу. Надта добрае ў мяне сэрца. Пераклад Макс Шчур. Читала Руся Шукюрова.